спачатку, каб спяваць, трэба вучыцца слухаць і нешта прыгожае, нешта балючае ці радаснае, але сапраўднае. У кожнага ёсць нейкае пакліканне, так скажам, так, і ёсць нейкія памкненні, нейкія задачы, з'явіўшыся на гэты свет, і калі ёсць магчымасць іх рэалізаваць, тады гэта называецца жыць. Калі не, то можна так праіснаваць і не заўважыць, што жыццё адбылося. Незалежна ад таго, хто на якой мове зараз размаўляе і у нашай краіне ці недзе за мяжой, бо ўсё адно нельга рабіць выгляд, што мы жывем у нейкіх такіх замкнёных не то што вёсках, гарадах, а нават у такіх нацыянальных абмежаваных краінах, дзе толькі там свой краявід, там свае палескія балоты, ці там свая Баварыя, ці Арканзас. Мы ўсё гэта ўспрымаем і па вялікім рахунку ёсць касмапалітамі зараз, але касмапалітызм, ён, не тое, што там у СССР было такое таўро «чалавек без роду», так, без роду, без племені. А касмапаліт, хутчэй, там у паняцці, там, у якім там ужывалі старажытнагрэцкія філосафы, то бок грамадзянін свету, так, і трэба сказаць, што найлепшыя, на мой погляд, беларускія творцы, паэты тыя ж самыя, это тыя, которые змаглі на беларускай мове і выхаваныя ў беларускай культуры змаглі сказаць пра чалавека, пра жыццё чалавека ў гэтым свеце. Таму я проста стараюсь быць такім, якім я ёсць, то бок не спрабаваць быць там нейкім вясковым, ці гарадскім, ці універсальным, ці местачковым, а тое, што бачу і чую. Яны ведаюць са школы, добра там, дзе няма нас, удакладняю гу і згу, повторяю еще раз. Адназоўніка жыццё і час ад часу практыкуюць прэвентыўнае збіццё. Яны глядзяць саміх сябе